Добрый початок, половина справы. А гуляць любіце? Ці начны матылёк? Не зразумела, хто націснуў. Дакладна я не ведаю. Мама. Вельми весело, смешно, одним словом. КВН. Цветы великие, великие цветы. Не люблю кветки. І як мужчынская салідарнасць 10 балаў для хлопцаў. Гаворым пра ўсё на свеце, пра надвор'е, пра сяброў, марым пра падарожжы. У гутарковым і мастацкім стылях беларусы аддаюць перавагу пры назоўніку «пра». У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць Дмітрый і Александр, Святлана і Вольга. Калі ласка, слова вам, шаноўны Дмітрый. Наша команда – это усе супрацоўнікі 57-й школы города Гомеля. Я працую намеснікам дырэктара па выхаваўчай рабоце. Усе мы по адукацыі гісторыкі, мы ўсе настроены на перамогу. Нават калі мы не пераможам, усё роўна у 57-й школе пераможца будзе. Дзякую вам за такую прамову. Калі ласка, Александр. Я выкладчик гісторыі. Скажыце, калі ласка, чым вы цікавіцеся па жыцці? То же самое гісторыі. А гуляць любіце? Люблю. Это вядомая інтэлектуальная гульня. Што, дзе, калі? Вельмі прыемна, апладысменты вам. Калі ласка, Святлана. Я таксама штодзекалішніца. Мы калегі з Александром. І я працую з дзецьмі, которым падабаецца шукаць новую інфармацыю, вучыцца і аддаваць гэтую інфармацыю іншым. Дзякуй, Святлана. Цудоўнае прадстаўленне. І ўрэшце Вольга, калі ласка. Я працую настаўніцай в 57-й школе гісторыі і грамадазнаўства. Скажыце, калі ласка, з якімі дзецьмі працуеце, Вольга? Гэта 5-11 класы. Шаноўныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні назірае наш эксперт-мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шановныя удзельнікі, шчыра вітаю вас сёння на нашай чарговай гульні-віктарыне сваімі словамі. Прывітанне і вам, нашы дарагія тэлегледачы. Гульцам, безумоўна, зычу трапных адказаў, цудоўнага настрою, гонару за свае веды. Пачувайцеся смялей, думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І ведаеце, што ў мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто здольны эксперта здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы нашай праграмы. Так што старайцеся, тых балаў дабівайцеся. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. А памылковы варыянт будзе пазначаны вось гэтак. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго умовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды перакладаюць словы, словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Першае слова вам, радзіцелі. І першымі былі дзяўчаты Вольга і Святлана, калі ласка. Гэта бацькі. Гэта правільны адказ. Увага, наступнае слова. Ударение. Хлопцы Александр і Дмітрый. Натиск. Гэта правільны адказ. І хоць Александр і Дмітрый не філолагі, а гісторыкі, гэта слова ім добра знаёмае. Наступнае слова – жидкасць. Дмітрый і Александр, калі ласка. Вадкость. Наступнае слова – птенцы. Святлана і Вольга, калі ласка. Гэта птушаняткі. Гэта правільны адказ, птушаняты, малайцы. Самае цікавае, што яны паспяваюць і на кнопку націснуць, параіцца і выдаць правільны адказ. Наступнае слова на ощупь.
Святлана і Вольга, калі ласка. Навобмацак. Наступное слово непростое. Резчик. Калі ласка, Святлана і Вольга. Параіліся мы і вырашылі, што гэта рэзчык. І так можна сказаць, сапраўды можна сказаць і рэзчык, але калі чалавек майстар рэжа па дрэве, яго хутчэй па-беларуску назавуць разьбяр. І такое слово ёсць. Наступны дзеяслоў благодарить. Александр Дмитрий, я просто узрадавалася таму, што думала, што вы ўжо аддалі гульню дзяўчатам, калі ласка. Дзякаваць. Вы маеце рацыю, цудоўна. Наступнае слово распределить. І зноў, хлопцы, Александр Дмитрий, калі ласка. Размерковать. Гэта правільны адказ, цудоўна. Ну, а цяпер слово злучэнні. Строка в кніге. Дзяўчаты, першыя Вольга і Святлана. Радок у кнізе. Беспамылкова. Вот што значыць настаўнікі. А паспрабуйце наступнае словазлучэнне перакласці. Северное сияние. Першымі Дмитрий і Александр былі. Паўночнае ззянне. Ай да малайцы! Просто цудоўна. Наступнае словазлучэнне скользкая тропинка. Калі ласка, Святлана і Вольга. Параіліся мы сваёй камандай, вырашылі, што гэта слізкая дорожка. Не дорожка. Сцежка. Дзяўчаты, вы бачыце, што нават эксперт сказаў, што адно слово правільна, а вось дорожка не, дзяўчаты. Склізкая сцяжынка, сцежка, а можна было яшчэ сказаць коўская сцяжынка, сцежка. Дзякуй, і апошняе словазлучэнне для вас. Адпраўленне поезда. Дзяўчаты першыя Вольга і Святлана. Адыход цягніка. Беспамылкова, Вольга. Адпраўка, адпраўленне, адыход цягніка. Цудоўна гулялі. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем. На гэты момант лік у гульні. 60 у Вольгі і Святланы, 50 Александры Дмітрий. Першы этап пройдзены паспяхова, а цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Але спачатку давайте пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. І цяпер я хачу пацікавіцца, хто з дзяўчат пойдзе першым на гэтае выпрабаванне. Я? Вольга падняла руку. Александр ці Дмітрий паспрабуе? Я паспрабую. Калі ласка, Вольга, Дмітрий, праходзьце. Дмітрий і Вольга, зараз вы сапернікі, і трэба будзе на хуткасць адказваць. Першае слово вам. Цікавае слово. Галапупак. Каго ці што так назовем? Птушаня, бядняк, семечка альбо качан. Вольга была першая. Я лічу, што галапупак гэта птушаня. Гэта правільны адказ. В наше віншаванне. Бяспёрая птушаня назавуць галапупак. Так, наступнае слово міткаль. Гэта драўляны брус, тонкая тканіна, кароткі артыкул ці начны матылёк. Незразумела, хто націснуў. Дмітрий першы, моя была Дмітрий сверху. першы, так, Вольга тут нам падказала. Дмітрий. Начны мотылек. Шкада, не начны матылёк. Міткаль – гэта самая простая, тонкая, баваўняная тканіна. Наступнае слово, увага, цвыркун. Гэта свавольнік, насякомае, варэнік, дождж. А зараз хто быў першым?
Дмитрий, калі ласка, цвыркун. Я мяркую насякомые. Правильно мяркуеце, ваша перамога. Дзякуй. Насякомае, якое трэннем крыл утварае строкат. Наступнае і апошняе слова для вас. Гічаны. Гэта каромысел, рамяні, сцёблы раслін, вісячы груз. Калі ласка, Ольга. Я лічу, што гічаны – гэта каромысел. Вольга, гічаны – гэта не каромысел, гэта сцёблы раслін. Націнне буракоў ці бручкі назавуць гічанамі. Дзякуй вялікі вам за гульню, гэтыя апладысменты вам. Праходзьце, калі ласка, а Святлану і Александра запрашаем. Шановны Александр і Святлана, ну а цяпер выпрабаванне для вас. Першае слово прыгожае беларускае слово качар. Гэта капуста, самец качкі. Вось так, хвароба ці качалка. Святлана? Самец качки. Беспамылкова, ваша праўда. Слово ветах. Гэта месяц, старыя рэчы, хвароба, певень. Александр, калі ласка. Старые речи. Святлана хацела папляскаць у далоні і павіншаваць вас з перамогай, але не зрабіла гэтага, таму што пачула гук неправільнага адказу. І сапраўды, ветах – гэта месяц у апошняй квадры. Гэта сапраўды стары, але месяц. Наступнае слово субар. Гэта сумесь зерня, настой страў, усяго шмат ці намёт снегу. Святлана, не спяшалася, калі ласка. Дакладна я не ведаю, але мне падаецца, што гэта сумесь зерня. І гэта правільны адказ. Субар. Сумесь зерня. Вельмі добра, малайчына. Валавока. Гэта мылаварны завод, фельчар, прыгажуня або лясная птушка. Няспешна, Александр, калі ласка, валавока. Хай будзе лясная птушка. Мы віншуем вас, гэта правільны адказ. Па-руску такую птушку называюць крапівнік или падкареннік, а еще орешек. Ну што ж, цудоўна гулялі. Святлана, Александр, праходзьце, калі ласка. Ну а зараз давайте паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, вы пакуль што малайцы. Годна гуляеце, шмат балаў набіраеце. У першым туры вам трэба было перакладаць словы і словазлучэнне з рускай мовы на беларускую. І вы з гэтым заданнем справіліся вельмі годна. А словы былі зусім няпростыя. Тут вам і навобмацак, і паўночнае зянне, і коўскія, і іншыя. Малайцы. Хітрыя словы даваліся не заўсёды проста. Ну, на тое ж яны і хітрыя. Можа, вы і не ўсе разгадалі, але цяпер пра іх будзеце ведаць усё і лёгка пазнаеце, калі яны вам сустрэнуцца. Будзеце ведаць, што ветах – гэта старенькі месяц, ужо на заходзе, а гічаны – гэта сцёблы раслін, звычайна сечаных. Зычу поспеху далей, пачувайцеся смялей. На рахунку Александра і Дмитрия 70 баллов, а Святлана і Ольга ў лідарах 90. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Складанасць у тым, што, па-першае, выразы з'явяцца не ўсе разам, а па адным. І, па-другое, толькі напрыканцы выпрабавання. Вы даведаецеся,
ці ўдалося вам пазбегнуць памылак. Дарэчы, адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстоўваць і двойчы, толькі ў гэтым выпадку кошт правільнага адказу будзе толькі 5 балаў. На гэты момант крыху меней балаў у Александра і Дмітрыя, таму, шаноўныя гісторыкі, зараз з'явяцца 2 пакункі, а вы можаце выбіраць, ёсць у вас такое права. Першы ці другі? Першы. І мы бачым тлумачэнні з першага пакунка. Нагаворваць, верхаводзіць, бессаромна лгаць, заблытваць. А цяпер першы фразеалагізм. Запраўляць арапа. Не верховодить. Нет, наговоры, Не будем верховодить заблытвать. это. Больше подходит бессоромно лгать. Александр, Дмітрый, я хочу спытаць, ці прыйшлі вы да адзінай высновы, калі ласка? Мы параіліся і вырашылі, что гэта фразеологизм подходит к бессоромно лгать. Прынялі ваш варыянт. Вы памятаеце, што пра вынік вы даведаецеся толькі напрыканцы выпрабавання. А цяпер другі фразеалагізм вам. Круціць мазгі, калі ласка. Крутить Апошняя. заблытывать. Да, Крутить, мы да, что-то да, мозги не да, крутишь, но заблытываешь. Мы пришли до высновы, что крутить мозги – это будет заблытывать. І гэты варыянт прынялі. Дзякуй. Наступны ваш выраз. Вешаць сабак. Ну, конечно же, наговоры. Ну, конечно, наговорывать, Всех не навешивать. Ну, конечно же, наговорывать. Нагаворваць, вешаць сабак. І апошні выраз. Камандаваць парадам. Верховодить. Усё склалася у вас, хлопцы, Да, шановныя? зразумела. Мабуть, і склалася. Мабыць, і склалася. Так вы думаеце. Добра. А я гляджу, што дзяўчаты імкнуцца вас павіншаваць. Так, Святлана? Але давайте ўсё ж таки даведаемся, ці супалі фразеалагізмы з іх значэннямі. Хлопцы, ну а цяпер мы можам вас павіншаваць з гэтым. Малайцы, але... Скажу так, гэта яшчэ не ўсё. Вы можете зарабіць 40, 30 альбо 20 балаў, таму што у вас усе адказы правільныя. Трэба толькі выбраць патрэбную скрыначку. Блакітная, зялёная ці ружовая. Колькі балаў у якой, я не ведаю. Выбірайце самі. Мне зеленый цвет подобается. Паглядзім, колькі ў ёй. 30 балаў вашы. Малайцы. Давайте паглядзім, што ў блакітнай і ружовай. 40 і 20. Дзяўчаты, каб атрымаць дадатковыя скрыначкі, вы ўжо зразумелі, трэба даць 4 правільныя адказы. Калі ласка, вашы тлумачэнні. Даходзіць да адчаю, рабіць немагчымае, уцякаць і выдумваць. Першы фразеалагізм. З ветру вяроўкі віць. Ой, дзяўчаты, што ж гэта значыць? Падаецца, што гэта выдумваць, таму што з ветру немагчыма, ці рабіць немагчымае. Да. Ну, хай Зрабіць, будзе немагчымае. Немагчымае. Калі ласка, з ветру вяроўкі віць гэта... Мы лічым, што гэта рабіць немагчымае. Дзякуй, прынялі ваш варыянт. Наступны фразеалагізм. Вешаць нос на квінту. Ну, гэта даходзіць да адчаю, гэта ўсё проста. Проста лічаць дзяўчаты. Так, ваш адказ. Вешаць нос на квінту, гэта даходзіць да адчаю. Прынялі варыянт. Дзякуй. Наступны фразеалагізм. Са скуры вылазіць. А вось гэта рабіць немагчымае. Значыць, з ветру вяроўкі віць, гэта выдумваць. А вы не хвалюйцеся, мы ж яшчэ не ведаем, правільны адказ ці гэта ці неправільны. Дык Нам мы ўжо самае ведаем. галоўнае, Святлана, зараз разабрацца з гэтым фразеалагізмам. Са скуры вылазіць, гэта рабіць немагчымае, так? Ты згодная? Згодна. Прынялі. Добра. Наступны фразеалагізм, ён жа і апошні. Браць ногі ў рукі. Это Дзяўчаты. зразумела. Адказ усякаць. Все проста тут. І гэта залічылі. Як лічыце, колькі памылак? Одна памылка. Давайте даведаемся, ці так гэта, ці ўдалося вам беспамылкова адказаць. Дзяўчаты, сапраўды, вашы меркаванні пацвердзіліся. Адна памылка ёсць. І, на жаль, дадатковых скрыначак у вас няма. Але у вас ёсць гэтыя апладысменты.
Лік на гэтую хвіліну нечакана. Вольга і Святлана 115 балаў. 140 у Александра і Дмітрыя. Віншуем. Вось нашы новыя пераможцы на гэтую хвіліну. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова – гэта старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у чацвёртым туры нашай віктарыны. Давайте паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Умовы вам вядомыя, а цяпер я хачу спытаць, хто ж хоча першым паспрабаваць свае сілы ў гэтым конкурсе, хлопцы ці дзяўчаты? Давайте мы поспробуем. Святлана і Вольга, запрашаем вас, калі ласка. Першы слайд ваш. Калі ласка. Гэта як пісьмо, але срочнае. Это телеграмма. Правильно? Наступны слайд, увага. Гэта древнее захоронение. Насыпали наши древние предки. Курган. Правильно. Вольга, старайтеся, калі ласка, сваімі словамі беларускімі тлумачыць. Добра. Наступны слайд. Адказвае на пытанне як. Ідзе дождь. Як мокро, Не. вильготно. Правильно. Святлана, ну, я не ведаю, як яна здагадваецца. Калі ласка, Вольга, наступнае тлумачце. Смешно. Назоўнік. Жарт. Нет. Калі вельмі весело, смешно, одним словом. КВН. Нет, это назоўнік. Час выйшаў, шкада. Святлана, а як бы вы патлумачылі Вользе слова гумар? Гэта пачуццё неабходнае усім гульцам у нашай перадачы сваімі словамі. Цудоўнае тлумачэнне. Яшчэ можна было сказаць, ёсць сатыра, а ёсць гумар. Да. Усё правільна. Дзякуй, Святлана, за камплімент. Дзякуй, Вольга, за тлумачэнне. Дзяўчаты, наступны слайд. Птица. Черная. У нашей... Гэта галка. Нет, Да не на грачи, белорусском только языке. по-другому. Ну вот грачина, не В знаю. единственном, у одиночном лику. Грач. Нет. Грак. Угадала. Наконец-то. Апошні слайд, дзяўчаты. Город. Гомельская область. Недалеко от города Гомеля. Рэчыца. Еше. Светлогорск. Еше. Нет. Жлобин. Нет, Еше. Ветка. Еше. І гэтак яны тлумачылі 21 раён і горад згадвалі, раённыя Близко с цэнтры. Гомелем. Не змаглі вы патлумачыць назву гэтага горада, Святлана. Што за Гэта горад? Мазыр. О, Гэта Мазыр. Мазыр. Так. Ну што ж, выдатна. Дзякуй, дзяўчаты. Праходзьце, калі ласка. А хлопцы займаюць месца ля стойкі. Першы слайд для вас. Гэта звычайна хаваюць піраты Клад. на беларускам. Скарб. Во. Наступны слайд. Знакаміты беларускі кампазітар. Можна сказаць, што самы знакаміты беларускі кампазітар. Сяброў. Не композитор. Нет. Менавіта кампазітар. Не памятаю. Шкада. Ігор Лучанок быў на фотаздымку. Наступны слайд. Агульная назва, то есть документу выдаюць там, калі заканчиваюць нейкія курсы. Посведчанне. Малайцы. Наступны слайд. Звычайна заходзім калі ў магазин, да, і глядзім, каб было, і шукаем... Корзина. Не, як называюць, што было дешавей. Іншым Танна. словам. Наступны слайд.
Ну, обычно маці пякуецца аб сваім дзіцяці. Клопот. Суды паразумення дэманструе нам Дмітрый Малайчына і апошні слайд. Гэта кветка. Цвіце звычайна ў маі. Адуванчик. Не, гэта, можна сказаць, садовая кветка. Роза. Цветы великие цветы. Не люблю кветки. Что растет цветет? І хоць амаль усе кветкі пералічыў Дмітрый, не здолеў дабрацца да півоні. Наша падзяка вам. Праходзьце, калі ласка. На рахунку Вольгі і Святланы 195 балаў, 220 у Александра і Дмітрыя. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. Усё проста. Спачатку мы паслухаем вершаваныя радкі. На гэты момант у вас, дзяўчаты, Вольга і Святлана, крыху меней балаў, таму першыя радкі для вас. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Бывай смуглявая, каханая, бывай. Стаю на ростанях былых, а з паднябесся самотным жаўранкам звініць і плача май. Хто напісаў гэтыя радкі? Янка Купала, Аркадзь Куляшоў, Якуб Колас альбо Максім Танк? Я лічу, што гэта Аркадзь Куляшоў, таму што ці Максім Танк. Мы думаем, што гэта Аркадзь Куляшоў. Гэта правільны адказ. Выключна 40 балаў. Дмітрый і Александр віншуюць вас. Верш «Бывай», Аркадзь Куляшоў, малайцы. Шаноўны Александр і Дмітрый, ну цяпер вы можаце спадзявацца, што дзяўчаты гэтак жа будуць радавацца вашай перамозе. Радкі для вас. Што я мужик, усе тут знаюць. І як ёсць гэты свет вялік, з мяне смяюцца, пагарджаюць. Бо я мужик, дурны мужик. Вось такое чатырохрадкоўе. Шаноўныя, гэта аўтар Янка Купала, Максім Танк, Якуб Колас альбо Францішак Багушевіч. Мужик. Мужицкое про мужика. Францішак Багушевич. Мы пришли до высновы, что гэта Францішак Багушевич, але не упэўнены на 100%. 40 балаў не ўдалося зарабіць, але, магчыма, 30. Ваша другая спроба. Мабыць, Купала мужицкие складаў вершы. Падрыхтавалі адказ, Александр, калі ласка. Янка Купала. Гэта правільны адказ, 30 балаў, вашы малайцы. Менавіта Янка Купала, аўтар верша «Мужик». Дзякуем. Дзяўчаты, шаноўныя, выпрабаванне наступнае для вас. Пан Завальня любіў прыроду. Найбольшай прыемнасцю для яго было садзіць дрэвы. І таму, хоць дом яго стаяў на гары, за паўвярсты нельга яго ўбачыць, бо быў ён з усіх бакоў прыкрыты лесам. Ён таксама меў прыроджаную душу паэта, і хоць сам не пісаў ні прозай, ні вершам, але кожнае апавяданне пра разбойнікаў, герояў, пра чары і цуды надзвычай яго займалі, і кожную ноч ён засынаў не іначай, як слухаючы чарадзейныя гісторыі. Як цудоўна усміхаліся дзяўчаты. Хто напісаў гэтыя радкі? Вы ведаеце гэта супадзенне. Моя дачка зараз піша дысертацыю, дзе параўноўвае Яна Баршчэўскага і Эдгара По. Гэта Ян Баршчэўскі. Сапраўды так, з першага раза 40 балаў вашы. Сапраўды, гэта радкі з твора Яна Баршчэўскага «Шляхціц Завальня» або «Беларусь у фантастычных апавяданнях». Хлопцы, ці гатовы вы слухаць радкі з прозы? Заўсёды гатовы. Ніякага клопату і гора не ведала гэтая прыгожая белая хмарка. Яна не ведала, з чаго і як радзілася на свет, адкуль узялася яна, не ведала нават, ці ёсць у яе маці. Можа, затым яна і была такая шчаслівая, што нічога не ведала аб белым свеце. Той дзень, праўдзівей тая раніца, калі з'явілася яна на небе, была вельмі ж ціхая.
такая ціхая, што нават чутно было, як спявалі, седзячы на круглым лісціку зялёнай лотаці, два прыўдалыя конікі. Ну вось, такі ўрывак, і трэба вызначыць, ну, можа, жанр. Гэта трэба, каб вызначыць, хто ж напісаў гэтыя радкі. Леонід Дайнека, Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч альбо Лукаш Калюга. Гэта ўвогуле падобна на дзіцячую казку. Леонид Лукаш Дайнека, Калюга мне выше даваецца, так? Мы адказваем Лукаш Калюга. Хлопцы, Так, вось. гэты твор, як вы самі вызначылі, гэта казка, напісаў яе дакладна не Лукаш Калюга. Ну, тады другі чалавек, на якім мы спыніліся, гэта Леонід Дайнека. Это наш адказ. І гэта неправільна. Гістарычныя раманы ў Леоніда Дайнекі, меч князя Вячкі, след ваўкалака. Тратим мы немного. Владимир Короткевич. Таки наш отказ. Третий. І гэта неправільны адказ. І гэта не Уладзімір Караткевіч, таксама гістарычныя раманы. Ёсць у яго нарыс «Зямля пад белымі крыламі». Хто ў нас застаецца, шаноўныя? Якуб Колас. Гэта ваш адказ? Конечно. І гэта правільны адказ, шаноўныя. Апавяданне «Хмарка» – гэта сапраўды вельмі падобнае на казку. І таму гэта апавяданне, відаць, Якуб Колас уключыў у кнігу «Казкі жыцця». Так называўся зборнік Якуба Коласа. На рахунку Вольгі і Святланы 275 балаў. 260 у Александра і Дмітрія, малайцы. Вось і наступіў фінальны этап гульні. У ім вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі зараз з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Я толькі дадам, дыграфы «дж» і «дз» займаюць дзве клетачкі. Увага, умовы. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Гэта выпрабаванне на хуткасць. Кожны правільны адказ прыносіць камандзе 10 балаў. Калі каманда раптам адказала неправільна, сапернікі могуць падхапіць балы, але адказваць трэба адразу, хутка, і ў такім выпадку у выпадку правільнага адказу заробіць каманда 5 балаў. Крыжаванка перад вамі. Першае заданне. Гэтая плошча ёсць у беларускіх Ветцы, Буцлаве і ў расійскай Маскве. Вольга і Святлана. Гэта Красная плошча. Ай, да дзяўчаты, малайцы! Працягніце прыказку. Добры пачатак, палавіна. Святлана і Вольга. Добрый пачатак, палавіна справы. Правільны адказ. Адгадайце загадку. Ішла панна ўначы, пагубляла ключы. Месяц бачыў, а сонца падняло. Хлопцы былі першымі. Зара. Дзяўчаты, ёсць адказ? Ёсць Які? раса. Гэта правільны адказ, 5 балаў вашы. У гэтым горадзе на п'едэстале стаіць самасвал БелАЗ. Хлопцы Александр і Дмітрый, калі ласка. Жодина. Гэта правільны адказ, 10 балаў вашы. І да сэрца горне, і мілуе, і так шчыра моцна пацалуе, і прамовіць ласкавае слоўца, і сама засвеціцца, як сонца. Пра каго напісаў Ніл Гілевіч? Калі ласка, Дмітрий, Александр. Мама. Цудоўна. Па-руску буква, па-беларуску. Святлана, Вольга. Літара. Гэта правільны адказ, малайчына. Гэта родны горад мастака Марка Шагала. Калі ласка, Дмітрий, Александр. Витебск. Цудоўна,
Выканана, хлопцы. Отгадайте загадку. Кругленький, маленький, а за хвост не подымешь. Святлана и Ольга. Мы лічым, што гэта клубок. Жаночая загадка, сапраўды, гэта правільны адказ. Прыгадайце прыказку. Бачыць вока далёка, а ён яшчэ далей. Калі ласка, Святлана і Ольга. Ён гэта розум. Гэта правільны адказ. Па-руску извечна, издревле, а по-беларуску Святлана і Ольга, гісторыкі, калі ласка. Гэта спрадвеку. Вы маеце рацыю. Гэты партызан – герой аповесці Якуба Коласа «Дрыгва». Дмітрий Александр. Ну, дед Талаш. Конюшни Аугиевы, Яблык Адамов. А меч. Дмитрий и Александр. Калі ласка. Хто адкажа? Я Калі ласка. Дамоклов меч. Гэта правильный отказ. Я думаю, что нашему эксперту на гэтую хвіліну ёсць што сказаць. Давайте яго паслухаем. Ну, а для мяне цяпер, як для эксперта, самае складанае. Каму размеркаваць тыя жменькі, балы, пры якія граю ў самым пачатку. Мне сапраўды гэта зрабіць вельмі складана. І адна, і другая каманды. І хлопцы, і дзяўчаты сапраўды гулялі вельмі здорава. Ну, вырашыў так. Дзяўчатам за іх цудоўную гульню, за іх прыгажосць, за іх цудоўныя веды 20 балаў. І як мужчынская салідарнасць 10 балаў для хлопцаў. Дзякуй абедзвюм камандам за такую цудоўную сённяшнюю гульню. Тэлегульня сваімі словамі завяршаецца. І сёння пераможцы дзяўчаты. Ольга і Святлана, 360 балаў. Цудоўна гулялі. Александр і Дмітрий, 320 балаў. Малайцы. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што выраз «запраўляць арапа» абазначае ілгаць, прычым бессаромна. З ветру вяроўкі віць, проста выдумваць, магчыма, і дзеля забавы. Толькі так і не інакш. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Алена Траценко. До наступнай сустрэчы. Першае, што я хочу сказаць, гэта падзякаваць аўтарскаму калектыву за гэтую вельмі цікавую гульню. За тое, што мы маглі праверыць свае веды ў самых розных галінах. І я б раіла удзельнічаць у гэтай гульні і дарослым, і дзецям. Дзякуй за праграму. Вельмі спадабалася праграма. Пытанні былі цікавыя. Асабліва мне спадабаўся 4-й конкурс, дзе Святлана павінна была адгадаць маё тлумачэнне. Хлопцы нам не паддаваліся, але мы лічым, што гэта наша агульная перамога, таму што мы з аднаго калектыву. Да, забыли передать привет. А, можу привет передать.